Вас вітає інформаційная служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. В эфире новины час мясцовых, галоўнае сёння. 80 гадоў з дня ўтварэння Маладзечынскага района. 15 студзеня 1940 года Прэзідыум Верховнага Савета БССР выдаў адпаведны указ. Сёння район адзін з лепшых у Мінскай вобласці. Матч-дарунак ад самай Калыскі. У Маладзечні праходзіць абласны тур школьнай алімпіяды па беларускай мове. Каляды па-маладзечынскі. Актыўныя жыхары нашага района аднаўляюць старажытныя беларускія традыцыі. 80 гадоў з дня ўтварэння. Маладзечынскі раён утвораны 15 студзеня 1940 года указам Прэзідыума Верховнага Савета БССР. 20 гадоў, пачынаючы з 1940 раён уваходзіў у склад Вілейскай вобласці, пераназваны ў 44-м у Маладзечынскую вобласць. З 20 студзеня 1960 горад знаходзіўся ў складзе Мінскай вобласці. Сёння па планіроўцы Маладзечна падзяляецца на 11 мікрараёнаў. У горадзе развіты прамыслова-будаўнічы комплекс, сфера гандлёвага і бытавога абслугоўвання. Сацыяльная сфера. Штогод праводзяцца культурныя мерапрыемствы міжнароднага, рэспубліканскага і абласнога значэння. Маладзечна ўжо даўно лічыць сталіцай нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Партнёрство сацыяльна-эканамічнай, культурнай, адукацыйнай галіне наладжана Маладзечынскім райвыканкамам з 2 гарадамі і раёнамі-пабрацімамі. Да юбілею ў раёне запланаваны розныя мерапрыемствы. Падарункі старога года. 46 хлопчыкаў, 45 дзяўчынак падараваў месяц снежань бацькам. Часцей за ўсё сям'і рэгістравалі першае і другое дзіця. Сярэдні ўзрост мамаў і татаў па-ранейшаму застаецца ў межах 30 год. У такім жа ўзросце маладыя людзі часцей за ўсё ўступаюць у шлюб. І калі розніца ўзросту паміж жаніхом і нявестай складае да 5 год, то сярэдняя працягласць жыцця паміж жанчынамі і мужчынамі нашмат большая. Прадстаўніцы прыгожай паловы чалавецтва перажываюць сваіх выбраннікаў у сярэднім на 11 год. І яшчэ адзін цікавы факт. У снежні у аддзеле ЗАГС горада Маладзечна не было ніводнай пары, якая б афармляла свае адносіны ва ўрачыстай абстаноўцы. Магчыма, з пабудовай новага будынка ЗАГСа гэта тэндэнцыя зменіцца да лепшага. Матч-дарунак ад самай Калыскі. У Маладзечні праходзіць абласны тур школьнай алімпіяды па беларускай мове. З якім настроем прыехалі ў наш горад юныя філолагі ў рэпартажы Аллы Маркелавай. У гімназіі каледжа мастацтва, дзе адбывалася ўрачыстае адкрыццё алімпіяды, яшчэ пануе казачны антураж. А і старшакласнікі засярожаны на будучых заданнях, а не на яркіх фотазонах. Каб зняць зразумелае хваляванне, гаспадары ўсім падрыхтавалі сувеніры і цудоўную канцэртную праграму пад стары Новы год, куды ўдала ўплялі і міні-віктарыну, і тэатральныя мініяцюры. Зразумела ж, на беларускай мове прывіталі ўсе дэлегацыі. Каб патрапіць на абласную алімпіяду, недастаткова быць на раёне першым. Патрэбна набраць яшчэ і даволі высокую суму балаў за ўсе заданні. Таму і колькасць удзельнікаў у дэлегацыях вельмі розная. Маладзечна прадстаўляе 11-класніца Ксенія Брыль, вучаніца сярэдняй школы нумар 1 імя Янкі Купалы, прызёр мінулагодняй абласной і рэспубліканскай алімпіяд. Паўтараем усе правілы, усю школьную праграму, літаратуру мы праходзім, не трэба будзе здаваць экзамен. Вось. Правілы ўсе. Настрой добры. Зразумела, усе старшакласнікі прыязджаюць з надзеямі на перамогу. Алімпіяды па філалогіі адны з самых складаных. 3 гадзіны адводзіцца на лінгвістычны конкурс, 4 на напісанне водгука па літаратурным творы ці мастацкім урыўку. Сёлета ўпершыню члены журы знялі вуснае выступленне. Магчыма, зыходзячы з таго, што хімікі, фізікі, матэматыкі працуюць заўсёды над 2 заданнямі, а філолагі над 3. Для мяне самым складаным все-таки з'являецца водгук. Не ведаеш, які верш з тебе попадецца, і зможаш ли ты понять яго праблематыку і все это выразіць на паперы. Я разумею, што гэта вельмі адказна, таму што гэта гонар маёй школы і ўсяго горада. Таму я хвалююся, але я старанна рыхтавалася з 8 класа. І таму спадзяюся, што я з усім спраўлюся і у мяне атрымаецца выступіць дастойна. Калі 9-класнікі заўсёды ў ролі дэбютантаў, то многія з вучняў 10 і 11 класаў сустракаліся на адкрыцці алімпіяды ў гімназіі каледжа мастацтваў як старыя сябры, знаёмыя па папярэдніх турнірах. Тым не менш, усе хвалююцца аднолькава, і старшакласнікі, і педагогі. Удзельнікаў 70, а дыпломаў, зразумела, нашмат менш. Але якім бы ні было месца ў выніковай табліцы, кожны са школьнікаў абавязкова атрымае ў Маладзечні дадатковыя веды па прадмеце, і новыя сябры знойдуцца таксама.
таксама. Дзеці падрыхтаваныя і галоўнае, што яны матываваныя. Тое, што часам у маўленні ёсць асобныя русізмы, гэта дробязь у параўнанні з тым, што ёсць жаданне любіць мову, займацца мовай, вывучаць яе, чытаць беларускую літаратуру. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Неад'емная частка росту дабрабыты насельніцтва, праца з дастойнай аплатай. Узровень беспрацоўя на 1 студзеня 2020 года ў Маладзечынскім раёне склаў 0,16%, тады як у мінулым годзе лічба была 0,3%. У службе занятасці па стане на канец 2019 года на ўліку стаяла 90 беспрацоўных. Колькасць вакансій, заяўленых наймальнікамі, склала 825, з іх па працоўным спецыяльнасцям 557. Найбольш запатрабаваныя прафесіі – швеі, вадзіцелі, ветэрынары, выхавальнікі, урачы, прадаўцы, повары. Заявленная заработная плата по вакансиях вагается от минимальной до 1700 рублей. Поставленные задачи, которые определены планом развития Маладеченского района на 2019 год, достичь уровня заработной платы 867 рублей. Номинальная начисленная заработная плата за январь-ноябрь в районе составила 902,7 рубля, в том числе за ноябрь 934,8 рублей. Темп роста номинальной начисленной заработной платы, соответственно, составляет 113,2%. За ноябрь 112,6%. Если говорить о реальной заработной плате, то ее рост, соответственно, составил 107,1%, и за ноябрь 107,2%. У Маладзечынскім раёне на контроле застаецца выкананне даручэння главы дзяржавы па павышэнні заработной платы працуючым у арганізацыях з нізкім узроўнем заробкаў. У адпаведнасці з дадзеным даручэннем урада неабходна забяспечыць павышэнне зарплаты ва ўсіх галінах на ўзроўні не ніжэй за 500 рублёў. На 1 красавіка 2019 арганізацый з такім заробкам у Маладзечні было 19, а па стане на 1 снежня 3. З пачаткам года чакаецца, што і ў іх аплата вырасце. Асаблівая ўвага бюджэтнай сферы, у ёй задзейнічана больш за 30% працоўнага насельніцтва. Рост зарплаты бюджэтнікаў склаў 16%, а сярэднія выплаты 716 рублёў. Выплаціць не толькі больш, але і своечасова такая задача выконваецца на Маладзечыншчыне. Да кіраўнікоў арганізацый, што затрымліваюць аплату, прымяняюцца дысцыплінарныя меры, у тым ліку і адміністрацыйныя. Выратаваны 2 чалавекі. 14 студзеня ў Маладзечынскі гранц паступіла паведамленне пра загаранне кватэры па вуліцы Маркова ў шматкватэрным доме. Пажарнымі ў памяшканні былі знойдзены ў беспрытомным стане жанчына і пенсіянер, гаспадар кватэры. Грамадзяне перададзены брыгадзе хуткай дапамогі. Іх стан цяжкі. У выніку пажару агнём пашкоджана мэбля, закураны сцены. Разглядваемая версія – неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні гаспадара жылля. Выратавальнікі звяртаюць увагу, што па статыстыцы у 80% гібелі людзей на пажарах віноўнай бывае непатушаная цыгарэта. Пажар за неасцярожнасці пры курэнні – гэта зусім не выпадковасць, а вынік прамой дзейнасці чалавека. Увага, пошук. Маладзечынскім раённым аддзелам следчага камітэта адшукваецца жанчына, якая запісана на відэа. 31 снежня 2019 года яна знаходзілася ў гандлёвым зале крамы Молхозторг, размешчанай па адрасе вуліца Валынца, 12К. Следчы камітэт просіць грамадзян, якія валодаюць якой-небудзь інфармацыяй аб дадзенай жанчыне, звярнуцца ў аддзел камітэта. Горад Маладзечна, вуліца Прытыцкага, 23, кабінет 208, альбо патэлефанаваць па нумары на экране. Каляды па-маладзечынскі. Актыўныя жыхары нашага раёна аднаўляюць старажытныя беларускія традыцыі. Калядоўшчыкі падчас зімовых святаў наведалі дамы і павіншавалі гаспадароў. 13 студзеня каляды замыкаюцца, і народныя персанажы апошні раз у гэтым годзе заходзяць у госці. У шчодры вечар да вясёлай кампаніі далучылася наша здымачная група. Я лечу от Бога, радость вам принес, что темной радуйся Христос. Поспешайте, младенца, вітайте нового рожденного. Сёння этнаграфічны клуб «Кола» бадай што адзін у раёне падтрымлівае і адраджае старажытныя забытыя калядныя традыцыі. Пацешыць гаспадароў святочнымі песнямі і жартамі, сабраць мехі пачастункаў. Гэтым вечарам ражныя прыехалі ў вёску Тюрлі. Мы уже калядуем з 2016 года, і першы раз нам паказаў, як калядаваць такі чалавек, як Тимофей Кудович. Пасля таго у нас утварыўся не толькі абрад калядавання адбыўся, але і сам наш клуб. Таму для нас каляды гэта знакавы такі абрад. І, канешне, кожны год мы імкнёмся яго падтрымліваць. Чаму? Таму што гэта з аднаго боку архаічнасць такая вось у гэтым традыцыі адчуваецца, а з другого боку это магчымасць
павіншаваць людзей са святамі, ды ў такой яшчэ форме аўтэнтычнай, такой, якой захоплівае дух. Добрый вечар, шчодры вечар. Калядоўшчыкі ведаюць, як падчас калядных забаў навражыць лепшай долі для гаспадароў. 7 чалавек у якасці тыповых герояў: мядзведь, зорканоша, механоша, нячыстая сіла. Галоўнае сярод іх каза, што сімвалізуе сыходзячы і Новы год. Прадстаўленне традыцыйнае. Славянскіх часоў ставілі яго на беларускіх землях, але калектыў дадаў і сучасных персанажаў. Не ходи, коза, кругом села, а кругом села гарныя страці. Я калядую з клубам кола першы год. Сёння я ў вобразе доктара. Пасля таго, як каза танчыць, падае, з'яўляецца доктар, які аглядвае казу, ставіць дыягназ і дапамагае, падказвае, што трэба, каб каза устала. Даць казе сала, на спінку мандарынку, на ражок піражок. Люблю калядаваць, таму што я просто набіраюся энергіі ад таго, што я нясу добро людзям, і я адчуваю, што тое добро, тую добразычлівасць, якую я праз абрад перадаю людзям, яна вяртаецца мне такой творчай энергіі. Біблейская зорачка, это новае сонца, гэта зорка воссіяла, гэта яна сведчыла аб нараджэнні пана Езуса, і мне падабаецца менавіта быць зоркай, а не казой там ці кім-нибудь яшчэ. Гаспадыня гасцей прымае з усмешкай. Расказвае, калядоўшчыкі завіталі да яе ўпершыню. Шкадуе толькі, што муж на працы і не ўбачыў вясёлую кампанію. У маладосці мы ходили по каляде. У нас нават ёсць здымкі, дзе мы ходили по каляде. Мы ходили, не толькі я ходила, ходил мой муж, мы соседи наших до гэтага прызручили. На двары калядоўшчыкі заходзяць з песнямі, жартамі, танцамі і прыпеўкамі. Каза і мядзведь у валасатых кажухах, якія сімвалізуюць багацце і грошы. Панавале говомная жана, Бог яму давомнаю жану. І далей па тэксту, што яна закупіла ажно 3 горады. І як яна развівала гэтыя гарады, такая вось трошкі гіпербалізацыя, яна славіла яшчэ больш гаспадароў і, канешне, заставляла пасміхнуцца і гаспадара, і яго жонку, што яго такая файная жонка. І ввогуле калядоўшчыкі заўсёды праслаўлялі кожнага члена сям'і. Чым лепш гаспадары прымуць ражаных гасцей, тым больш ладны і прадуктыўны акажацца год. Такое павер'е. Жартоўныя сцэнкі не проста забава, яны маюць сакральнае значэнне, як знак таго, што хата будзе працвітаць. У ёй запануе дабрабыт, мір і шчасце, а гаспадароў чакаюць доўгія гады жыцця. Ёя сям'е, многая лета, ёя сям'е, многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, многая. Ввогуле, то на вёсцы людзі крыўдзіліся і даганялі калядоўшчыкаў па вуліцы, калі яны не заходзілі ў іх хату. І калі хату абмінулі, то нешта не тое. Можа быць, гаспадары кагосьці пакрыўдзілі. І гэта было нядобра. Так жа ж нядобра было, калі калядоўшчыкам не адчынялі хату. Калі под вакном спявалі, гаспадары, напрыклад, падсвецяць, паглядзяць, што это калядоўшчыкі, і не адкрыюць хату, то лічылася, што ў іх хату не войдзе багацце, шчасце і, ва ўсякім разе, не прыбудзе яго яшчэ больш. Прыйшла каляда, радасць прынясла. Зернем калядоўшчыкі сыпаюць пакой і ганак. Гэта таксама для здабытку. Па традыцыі, за пажаданні добрыя словы гаспадары адорваюць гасцей пачастункамі, а затым развітваюцца. Да наступнага года. Будьте здоровые, крыжики боровые, счастье и доли, а бяды ніколі. Майте торбу грошей, живите в раскоши! Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе прагноз надвор'я. Усяго добрага.